добрый, шановное панство! Вёска Бережна. А знаходится гэтая вёска Бережна у Кареліцкім районе, у Гродзенскай области. Былое Великое княство Литовское, а сёння Республика Беларусь. Ну, вот я вам хочу сказать, пожалуйста, панство, что у нашей могутной и великой белорусской мове есть вельми прыгожее слово «бережняк». И вот это слово «бережняк» означает дорогу уздоўж раки. Вот дорога, яка йде по березе раки, зовется бережняк. Кажуть, поедем бережняком. Это значит по березе. Дык вось мусить от гэтага слова «бережняк» и пошла назова гэтай вёски Бережна. Потому что вёска Бережна находится просто на березе славутой раки Нёман. Ну дык что? Наперед! Собирайтеся по дороге, собирайтеся, друзья, да поеду до приему, да поеду с вами я. Приехали до приема, чинили ворота, садять меня на креселко, стригуть мои волоса. Подождите, не стрижете, нехай мать моя придет. Вона же моє росеко греє, у платочок собере. Вона же моє росеко греє, у платочок собере. Вона же моє росеко слезониками оболье. Вось гэтая вёсачка Бережна, пажаны панства, што знаходзіцца на беразе Нёмана, яна вядома ў летапісах яшчэ аж з першай чвэрці 16 стагоддзя. І ўваходзіла тады вось гэтая вёсачка Бережна у склад маёнтка Мір, які тады належаў шляхцічам Ільінічам герба Корчак. Ну, і я скажу, што менавіта вось Ільінічы і збудавалі той знакаміты Мірскі замак, які тут вось недалёка. І я думаю, паважанае панства, што жыхары тады вось гэтай вёскі Бережна прымалі ўдзел у будаўніцтве знакамітага Мірскага замка. Ільінічы, паважанае панства, яны былі з радзівіламі раднёю. Ну і вось маёнтак гэты Мірскі ад Ільінічаў перайшоў да радзівілаў разам з Мірскім замкам. Ну а атрымаў такі вось дар хорошы ад, значыцца, Юрія Ільініча, яго стар'ечны брат Мікалай Крыштаф Радзівіл, памянушцы Сіротка. Ну і Сіротка, кажа, любіў спыняцца тут у Мірскім замку, адпачыць там добра. Ну і з навакольных вёсак везлі яму ўжо туды да стала князькага, значыцца, курэй, гусей, там яйкі, каплуны. Ну а вось адсюль, з Бережна, а вось тут мясцовыя дзядзькі, налавіўшы у Нёмане, значыцца, шчупакоў, язёў, ужо везлі іх туды да Міру, значыцца. Ну а там уже фаршыравалі і на стол Сіротку падавалі. На той час вось пры радзівілах тут нічога такога незвычайнага не было. Была звычайная простенькая вёсачка. Налічвала яна ў 1681 годзе 27 дымоў. Ну, гэта значыць сельскіх гаспадарак. Ну, а там вось хутка на пачатку самым 18 стагоддзя пачалася паўночная вайна. І вось тут Беларусь наша, як той казаў, апынулася паміж молатам і кавадлам. Вось Россия воевала со Швецией, вось на нашей территории, а наша шляхта поделилась вось на две половы. Одни приняли пророссийский бок, другие прошведский. Ну и у нас вот началась, можно сказать, громадянская война. Значит, сапеги стали на бок шведов, агинские радзівілы на бок России. Ну и давай руйновать и палить маёнтки одни других.
Ну і вось сапегі разам са шведамі тут вось у наваколлі пачалі руйнаваць маёнткі радзівілаў. Ну і тады вось была цалкам знішчаная і вось гэтая вёска Беражна. Дарэчы, вось наша шляхта падчас гэтай вайны, паглядзеўшы на адзін бок і на другі, пачала пераходзіць на бок шведаў. Вось, асабліва пачалі пераходзіць на бок шведаў пасля таго, як у 1705 годзе п'яны Пётр I пазабіваў у Полацку уніяцкіх монахаў, парубаў там іх. І вось тады уніяцкая шляхта перайшла на бок шведаў. Тады ж вось радзівілы пачалі пакідаць вось свае такія прарасейскія настроі, пераходзяць на бок Карла XII. І тады Агінскі Рыгор нават напісаў ліст гэтаму канцлеру Швецыі Карлу Піперу, што ён згодны на перамовы з Казімірам Сапегам. Ну і вось у 1706 годзе на бок Карла XII нават перайшоў наш гетман Вялікага княства літоўскага, кашталян мінскі Міхал Вішнявецкі, сказаўшы пры гэтым, што калі маскаль паб'е шведа, то нам гэта будзе горай. Ну, і я вам скажу, што вось падчас гэтай паўночнай вайны вось да нашай тэрыторыі на Беларусі тут панаваў больш такі прашведскі настрой. Ну, і я вам скажу, што гэтая вайна паўночная, она на сённяшні дзень яшчэ добра так не вывучана і чакае, ўсё яшчэ чакае свайго даследчыка. Ад той паўночнай вайны, пажанае панства, тут яшчэ засталася такая вось шведская грэбля. Тут недалёка шведская грэбля. А яшчэ прыказка такая з той вайны засталася, мясцовая такая: «Хрыся, Марыся, вылазьце, шведы паехалі». Ну, я вам скажу, што пасля паўночнай вайны вось Беражно так акрыяла, значыцца, Хрыся, Марыся павыладзілі са сваіх хованак. Ну, і тут пачаўся такі прыкметны ўздым. Ну, ён пачаўся не ад таго, што тут яны ўсе павылазілі з хованак, а ад таго, што радзівілы з міра праз лес прарубілі сюды ў Беражное просеку. Ну, дарогу такую лясную зрабілі. А вось і тут, на Беражном, яны зрабілі прыстань. І вось уладары маёнткаў навакольных па гэтай просецы сюды прывозілі на прыстань, сюды ў Беражное свой тавар і адпраўлялі яго адсюль у Балтыйскае мора. У 18 стагоддзі, пажанае панства, вось гэтая вось вёска Беражна на беразе Нёмана была, ну, можна сказаць, партовай вёскай. Сюды мясцовая шляхта ўся звозіла свой тавар, тут яны будавалі склады. Тут, дарэчы, па сённяшні дзень вось захаваліся вже фундаменты ад гэтых складоў колішніх. Ну і адсюль свой тавар па нёму адпраўлялі Балтыйскае мора. Адсюль адпраўлялі скураныя розныя вырабы, воск, мёд. На экспарт ішоў добра вельмі наш лён беларускі. Адсюль адпраўлялі, значыцца, льняное семя, канаплянае, ягады, грыбы, смалу, сала. Ну, шмат чаго. Все гэта па Нёмане ішло у такія парты Балтыйскага мора, значыцца, як Гданьск, Рыга, Крулявец, сённяшні Калінінград. А там далей усё гэта ішло на заходнюю Еўропу. У заходняй Еўропе, значыцца, наш тавар карыстаўся вялікім попытам. І ў нас калісьці вось з еўрапейскімі заходнімі краінамі былі даволі такія цесныя знешнеэканамічныя сувязі. Мясцовыя дзядзькі вось этой вёскі Беражна амаль усе займаліся вось сплавам.
былі сплаўшчыкі на гэтых платах. Ну, я вам скажу, што Уладзіслаў Сыракомля, вось які, дарэчы, з 1844 по 1852 год жыў вось тут побач, якраз праз Нёман у маёнтку Залучча, ён вось гэтых беражнуўскіх сплаўцаў ставіў на другое месца пасля шчорсаўскіх. Шчорсаўскія гэта былі такія ўжо самыя такія, ну, вялікія прафесіяналы, вось шкіперы. Ну і Уладзіслаў Сыракомля, ён даволі часта бываў тут у гэтай вёсцы Беражна, і думаю, што не аднойчы ён разам з мясцовымі гэтымі дзядзькамі па Нёмане хадзіў у Балтыйскае мора. Гістарычная даведка. Сыракомля Уладзіслаў. Сапраўднае імя Кандратовіч Людвік Францішак Уладзіслаў. Нарадзіўся 29 верасня 1823 года у фальварку Смольгава. Сёння вёска Смольгава, Любаньскі раён, Мінская вобласць. Памёр 15 верасня 1862 года. Беларускі паэт, перакладчык, крытык, краязнавец. Вучыўся ў дамініканскіх школах у Нясвіжы і Наваградку. Першае выступленне ў друку вершаваная гутарка «Паштальён». Гэты верш быў перакладзены на рускую мову і стаў папулярнай рускай народнай песняй «Ямшчык». Творчасць Сыракомлі цесна звязана з гісторыяй сённяшняй Беларусі, гістарычнай Літвы. Як фалькларыст і знаўца вуснай паэзіі беларусаў, Сыракомля раскрыўся ў кароткім даследаванні мовы і характару паэзіі русінаў Мінскай правінцыі. Вывучэнню Беларусі, гістарычнай Літвы, прысвяціў гісторыка-краязнаўчую працу «Вандроўкі па маіх былых ваколіцах», у якой шырока выкарыстаў старажытныя летапісы. Творчасць Сыракомлі прыкметна паўплывала на фарміраванне беларускай літаратуры. Адам Міцкевіч, вось, ён больш пісаў пра беларускую шляхту, а Уладзіслаў Сыракомля больш пісаў пра беларускіх сялян. Яго так і называлі лірнік вясковы. Ну і Адам Міцкевіч, і Уладзіслаў Сыракомля, яны пісалі вось пра людзей і пра зямлю, што любілі, пра мясціны, дзе вось нарадзіліся, дзе яны жылі, а яны пісалі пра сваю айчыну Беларусь, якую ў іхнія часы называлі Літвой. Адам Міцкевіч пісаў «Літва, айчызна моя», а Уладзіслаў Сыракомля пісаў «Святая Літва моя, краю мой родны». Я вернуся туды, дзе ліцвінскі народ незалежна і вольна жыве. Я вернуся туды, дзе пра шчаслівы лёс пра стагоддзі дуда нам пяе. Бачыў я над вячоркам шчаслівых людзей, што збіралі ў палёх ураджай. Пасля працы пра волю і шчасце для ўсіх стары лірнік для люду пяе. Уладзіслаў Сыракомля вось жыў тут побач у Залуччы, у фальварку, там вёў гаспадарку, тавар са сваёй гаспадаркі вазіў сюда ў Беражна, на прыстань, значыцца, пісаў вершы. Ну і сябры яго клікалі пераехаць у Вільню, у сталіцу вось нашу колішнюю. Ну, але ён адмаўляўся, таму што вось вельмі любіў вось вёску, вясковых людзей. Ён марыў набыць тут кавалачак зямлі сабе лянёмна, тут жыць. Ну, але у яго вось хату прыйшло вялікае гора. За адзін тыдзень у яго памерла адна з адной 3 маленькія яго дачушкі. І вось, каб хоць крыху суцішыць гэты бацькоўскі боль, трэба было выехаць адсюль, пакінуць гэтыя мясціны. І вось Уладзіслаў Сыракомля, ён пражыў толькі 39 гадоў. І пахавалі лірніка зямлі беларускай у нашай старажытнай Вільні, у колішняй сталіцы, на могілках Роса. І Уладзіслаў Сыракомля гэта быў вялікі патрыёт сваёй айчыны. Ён пісаў, што я пра адно толькі спяваю, хоць на розныя ноты. Няхай жыве наша Літва, няхай жывуць ліцвіны. Пад Літвой ён разумеў Беларусь, а пад ліцвінамі беларусаў.
Калі Уладзіслаў Сыракомля жыў тут у Залуччы, то тады гэтая вёска Беражна была уласнасцю Вітгенштейнаў, а пасля перайшла ўжо да Марыі Гогенлоя. Ну і я вам скажу, што у 1860 годзе дачка наша беларуская шляхціча Віктара Наркевіч Ёдкі Эстэлія пабралася шлюбам, значыць, з Карніліем Засам, які паходзіў са старажытнага вестфальскага роду шляхецкага. Ну і вось Карнілій Зас, ён даслужыўся да звання палкоўніка, ён быў узнагароджаны ардэнамі святой Ганны, святога Станіслава. Ну і яны сталі і жылі на Уздзеньшчыне, і там у іх нарадзілася 3 дзетак. Гэта Марыя, Ганна і Александр. Дык вось іхняя дачка Марыя Зас ў 1886 годзе пабралася шлюбам з афіцэрам рускай арміі з Паўлам Пятровічам Тамілоўскім. І радня Марыі Зас маладым для поўнага шчасця, кажуць, і падаравала вось гэтую вёску Беражна. І на той час гэтая вёска, яна была даволі такая вялікая вёска. Тут было каля 100 двароў і пражывала каля 600 жыхароў. Карчма на той час стаяла тут у гэтай вёсачцы, а таксама была і царкоўка тут свая. Царква была уніяцкая на пачатку. Ну, хто яе будаваў і калі, я, пажана панства, не ведаю. Ну, а калі ўжо уладаром вось гэта маёнтка Беражна стаў Павел Тамілоўскі, то ён вырашыў гэты уніяцкі храм, ну, збудаваны па уніяцкіх канонах, перабудаваць ужо па праваслаўных канонах. Ну, і перабудаваўшы, яе ўжо і асвяцілі нанова. І асвяцілі ўжо тут царкву у гонар Казанскай Маці Божай. Вось гэта царква, пажанае панства. І гэта царква дзейнічала аж да 1950-х гадоў. І падчас вайны тут службы былі, але вось у 50-х гадах бальшавікі забаранілі людзям хадзіць да гэтай царквы. Іканастас разабралі, ну і вось абразы з гэтай царквы разабралі цэрквы, якія дзейнічалі тут навакольныя за савецкім часам. А гэта царкоўка пачала разбурацца. І вось толькі ў 2000 годзе мясцовыя жыхары пачалі збіраць грошы па навакольных вёсках, у гэтай сваёй вёсцы і адбудоўваць самі за свой кошт вось гэтую невялічкую царкоўку. І ў 2002 годзе яны яе асвяцілі, як і папярэднюю ў гонар Казанскай Маці Божай. Вось ад царквы да палаца Тамілоўскіх вела брукаваная дарожка вось праз брамку. Тут была брама.
тут вось над Нёманам тамілоўскія збудавалі вельмі прыгожы двухпавярховы з калонамі палац. Ну, перед палацом стояли два флигели, и тут был великий гаспадарчы комплекс, а тут была и лядоўня, и кузня, свіран, хлявы. Ну, а вось парка не было тут у іх. А тут замест парка тамілоўскіх, значыцца, быў великий сад посажаны, а ў садзе былі аранжарэі, дзе вырошчвалі вінаград і розныя іншыя экзоты. Пан Петрович Тамілоўскі, ён удзельнічаў у руска-турэцкай вайне, у руска-японскай вайне, у Першай сусветнай вайне. Ён даслужыўся да генерал-майора і быў кавалерам 9 ордэнаў і медалёў. Ну і за сваёй гэтай службы, за войнаў, ён тут у маёнтку сваім бываў даволі рэдка. І гаспадарку ўсё тут вяла ягоная жонка Марыя, вось дачка Карнелія Заса. Ну і тут у іх у Беражном, вось у Павла Петровича і у Марыі Тамілоўскіх нарадзілася 3 дачкі і 1 сын, Мікалай. Ну і вось пасля Першай сусветнай вайны, пасля рэвалюцыі, вось калі пасля Рыжскай дамовы заходняя Беларусь, вось гэта частка адышла да Польшчы, то Тамілоўскі чамусьці, не ведай чаму, пакінулі гэты свой радавы маёнтак Беражна і пераехалі на сталае жыццё ў Стоўбцы. Ну, а по загадзе польскіх улад тут у доме Тамілоўскіх была адкрыта сельскагаспадарчая школа, якую называлі школа вясковых гаспадынь. А тут у гэтай сельскагаспадарчай школе вучылі, значыцца, вясковых дзяўчат весці хатнюю гаспадарку. І навучанне тут было 11 месяцаў, аж за кожны месяц трэба было заплаціць 18 злотых. Тут яны вучыліся вось акрамя як арыфметыкі, граматыкі, гісторыі, яшчэ шыць, вязаць, гатаваць ежу, мыць бялізну. Тут быў сад, агарод, дзе яны займаліся вось аграноміяй. Тут, значыцца, яны займаліся жывёлагадоўляй, таму што тут былі і свінні, коні, каровы. Школа была вельмі выгадная, таму што, па-першае, яна была платная, а па-другое, яна цалкам сябе забяспечвала, таму што тут быў свой і сыр, сваё малако, сваё мяса. На зіму вось дзяўчаты тут рабілі саленні, вось вучыліся ўсё гэта рабіць. Ну, а яшчэ тут дзяўчат вазілі на розныя цікавыя экскурсіі. І калі дзяўчаты гэтыя сканчалі вось гэтую школу тут, то ад кавалераў адбою ў іх не было. Таму што кожны мужчына хацеў, каб у ягонай хаце была добрая гаспадыня. У доме Тамілоўскіх была школа вясковых гаспадынь, ну а ў самой вёсцы Беражна знаходзілася звычайная адукацыйная школа на 5 класаў. Ну а яшчэ на той час тут у вёсцы была маслабойня, кааператыўная крама, каса ўзаемадапамогі. І тут вось у гэтай вёсцы быў створаны, значыцца, беларускі гурток сялянска-работніцкай грамады. А таксама тут у Беражна дзейнічала і таварыства беларускай школы. Стаяў той палац Тамілоўскіх якраз вось тут, на гэтым самым месцы. Ну, але падчас вось Другой сусветнай вайны гэты палац узарвалі партызаны. І ад
палаца Тамілоўскіх тут не засталося, а нічога. Засталося некалькі толькі алей вось колішніх, заросшыя сажалкі над Нёманам, ды пад снегам вось падмуркі. Вось такая, напаўжана панства, гісторыя гэтай сёння невялічкай вёсачкі Беражна. А як шмат у нас на Беларусі такіх вось вёсачак і мястэчак з вельмі цікавай сваёй гісторыяй, пра якія мы анічога не ведаем. Владзіслаў Сыракомля калісьці казаў, што ганебны сорам не ведаць зямлі, на якой мы жывем. Так што, паўжанае панства, праз тыдзень у гэты ж час сустракаемся у новым гістарычным куточку зямлі нашай беларускай. Да пабачэння!